Сегодня у католиков Великий Четверг. Он начинает так называемый пасхальный тридиум – 3 самых важных дня литургического года. Верующие в этот период вспоминают муки, смерти, воскресения Иисуса Христа. В храмах проходят торжественное богослужение. В этот день христиане вспоминают таинство Евхаристии и священства, которое Иисус установил во время Тайной вечери перед своей смертью на кресте. Великий Четверг, калі мы разважаем над великой любовью Бога, якая проявляется менавіта ва ўстанаўленні гэтых сакраментаў Эўхарыстыі і святарства, мы дзякуем Богу за тое, што Ён заўсёды побач, за дар Эўхарыстыі, за дар камуніі святой, за дар жывога Бога, які ўваходзіць у нашае жыццё і напаўняе нас. Ён корміць нас сабой, сваім целам, сваёй кроўю, каб мы жылі і жылі вечна. І, канешне, гэтае таінства, яно сакрамент, яно звязана вельмі моцна з таінствам, з сакраментам святарства. Святар – гэта той, хто шчырым сэрцам, усім сваім жыццём хоча служыць Богу і людям. По традиции, в Великий Четверг священники со всей Гродненской епархии собираются в главном костеле на специальную святую службу. Великий Четверг, заўсёды перад обедом мы збіраемся ў катэдральным касцёле, дзе перажываем святую імшу крыжма. Это такі асаблівы таксама для нас дзень, у якім быў устаноўлены сакрамент святарства, і поэтому біскуп, ардынары дыяцэзіі са сваімі таксама святарамі збіраецца вось такі асаблівы дзень у Великий Четверг, і мы перажываем разам як супольнасць святарская. І, канешне, у гэтым дню для нас гэта вялікая радасць, што мы таксама з розных куткоў дыяцэзіі можам тут сабрацца, можам таксама тут перажываць наша святарства і усведамляць сабе, што кожны з нас, дзе бы ні быў, з'яўляецца святаром Иисуса Христа. Пасхальный тридиум завершает не только Страстную неделю, но и весь период Великого Поста, олицетворяя глубокую духовную подготовку к величайшему празднику в католическом календаре – Воскресению Христову.